Я думаў, вершы мае ведушчыя, аж пакуль не аслепнуў сам ад маланкі, самім жа пушчаным. Я гарэў, як бязбожны храм, сам сабе ў ім здаваўся Богам, адпускаў сам сабе грахі, грызла ганак, вяла дарога зноў над яблавыя кроі. Ад яго я вяртаўся ў поўсці, і калі цалаваў свой крыж, ён адбіткам жахлівым помсціў, бы люстэрка ці д'яблаў віж. І тады я складаў малітву, можа, у соты свой самасуд. Той малітвай, нібыта брытвай, сашкрабаў у адчаі бруд. Сам сабе я ў адчаі я рэзаў вочы і жахаўся крыві сваёй і жагнаўся набожна тройчы, і агідны жывёльны лой з вострай брытвы маёй малітвы быццам гной падыхаў маной. Я пакінуў свой храм смярдзючы, азірнуўся на купалы, а святыя ў маіх анучах неслі кроў сваю на сталы, а я голы, як здань, бяскроўны, у чыесьці ступаў сляды перад Богам жывёле роўны, нёс душу сваю на клады, і гібела за мной сцяжына і ступала ў мае сляды маці грэшных усіх, жанчына з поўнай чарай жывой вады.